Якія гульні любіць Мікалай Лукашенка? Навошта яго бацьку новы міністр і хто ім стаў? А таксама каго прызначылі новымі ахвярамі беларускага правасуддзя? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко працягвае мяняць кадры. Сёння ён звольніў міністра аховы здароўя Дмітрыя Піневіча, прычым з фармулёўкай, што цяпер ужо былому міністру падрыхтавалі іншую пасаду, але якую канкрэтна пакуль не кажуць. Піневіч кіраваў беларускай медыцынай з 20-го года і даказаў сваю абсалютную лаяльнасць Лукашэнку яшчэ ў часы каранавірусу. Тады насуперак усім міжнародным рэкамендацыям беларускія ўлады ігнаравалі неабходныя каранцінныя меры, а коштам гэтага сталі жыцці беларусаў. Таксама Піневіч адзначыўся і падчас паслявыбарчых рэпрэсій у сферы медыцыны. Адразу ж Лукашенко прадставіў і новага міністра. Гэта Александр Хаджаев, чалавек з не асабліва публічнай, але вельмі цікавай біяграфіяй. Хаджаеву 44 гады. Ён родам з Лепеля, прычым пачынаў сваю кар'еру як патолага-анатам, але праз пару гадоў пайшоў аспірантам на кафедру псіхіятрыі ў медакадэмію пасля дыпломнай адукацыі, а пасля вучобы там жа і застаўся выкладчыкам. Затым яго ўзялі ў міністэрства аховы здароўя, дзе Хаджаев займаўся чыноўніцкай працай і быў галоўным пазаштатным псіхіятрам ведомства. А ў 21 годзе яго прызначылі кіраваць галоўнай беларускай псіхбальніцай у Навінках. Адтуль ён і трапіў у міністэрскае крэсла. Але самае цікавае нават не гэта. Прызначыўшы Хаджаева міністрам, Лукашенко даў яму вось такое даручэнне. Знаю, что вы человек внеклановый, хотя в Минздраве у нас там и семейные династии, так называемые, и кланы, и прочее, чего только не хватает. Этого быть не должно. Я очень рассчитываю, что вы положите конец этому. У дачыненні да Хаджаева такі лукашэнкаўскі загад гучыць максімальна смешна, бо новы міністр яскравы прыклад і кланавасці, і сямейнасці. Яго бацька Валерый Хаджаев таксама медык, які зрабіў добрую чыноўніцкую кар'еру. Хаджаев старэйшы прайшоў шлях ад кіраўніка Лепельскай бальніцы да работніка Віцебскага аблвыканкама, адміністрацыі Лукашэнкі і Мінздароўя, дзе быў аж першым намеснікам міністра. А сам Александр Хаджаев чалавек былога міністра Караніка. Яны разам працавалі ў РНПЦ анкалогіі. Ды і ўвогуле, з лукашэнкаўскага спіча зразумела, што адна з галоўных задач для новага міністра – гэта рэпрэсіі. У размове з ім Лукашенко аж некалькі разоў паўтарыў, што галоўнае – гэта каб у ведамстве працавалі адданыя дзяржаве людзі. Тут пад дзяржавай маецца на ўвазе, канешне ж, сам Лукашенко. А пра будучую зачыстку медыкаў было прагаворана проста адкрыта. А то у нас некоторые беглые на Западе сидят, а тут родственнички и прочее творят то, что творили раньше, только так, втихую. Мы это видим и принимаем меры противодействия. Ситуация непростая, потерять страну мы не можем. Тут, дарэчы, Лукашенко не памыліўся. Для такой бруднай працы Хаджаев прыдатны кадр, бо ён ужо паспеў адзначыцца ў Навінках, дзе звольніў больш за 50 работнікаў. Таму цяпер гэта паўтарыцца, але ўжо ў маштабах усяго Мінздрава, і беларускім медыкам варта падрыхтавацца да новай хвалі звальненняў і рэпрэсій. Праўда, гэта, напэўна, толькі абвастрыць іншую праблему беларускай медыцыны, пра якую Лукашенко цяпер, канешне ж, прамаўчаў. Гаворка пра востры недахоп кадраў як дактароў, так і медсясцёр. Але ж цяпер гэта відавочна не галоўнае. На сёння асноўная задача зачысціць любыя праявы нелаяльнасці, бо ўлада нервова рыхтуецца да прэзідэнцкіх выбараў. А вось ужо пасля іх, калі ўсё пройдзе гладка, Лукашенко згадае і пра кадравыя праблемы ў медыцыне, і пра іншыя. І не выключана, што вырашаць іх ужо будзе не Хаджаев. Прычым змена міністраў гэта не апошнія перастаноўкі чыноўнікаў. Лукашенко абяцае, што будуць яшчэ. Журналісты знайшлі нечаканыя падрабязнасці пра Мікалая Лукашэнку. Расійскі універсітэт выпадкова зліў яго даныя, а астатняе было справай тэхнікі. Вясною 22-го года Іванаўскі дзяржаўны энергетычны універсітэт імя Леніна праводзіў міжнародную канферэнцыю. Былі на ёй і беларускія студэнты з БДУ, у тым ліку і Мікалай Лукашенка. І цяпер на сайце Іванаўскага універа апублікавалі яго два адрасы электроннай пошты і нават беларускі нумар.
нумар. Нумар, дарэчы, зусім няпросты, аж з 5 нулямі. Гэтыя даныя заўважылі журналісты проекта «Настоящее время» і пашукалі, якія аккаунты ў інтэрнэце прывязаныя да пошты і нумара Мікалая Лукашэнкі. І аказалася, што уладальнік мабільнага нумара уваходзіць у некаторыя праўладныя чаты, створаныя ў 2020 годзе. А ў вайберы у яго на аватарцы фатаграфіі з верталёта, знятая непадалёку ад Астрашыцкай школы, дзе і вучыўся Мікалай Лукашенка. Дарэчы, падчас навучання ў школе Мікалай дзяліўся на спецыяльных сайтах рашэннем школьных задач. Рабіў ён гэта пад нікам, які цалкам супадае з адрасам яго электроннай пошты. Акрамя таго, аказалася, што Мікалай гуляецца ці гуляўся раней у стралялкі. Пад тым жа нікам ёсць аккаунт на гульнявой платформе Steam, які бавіць час у сталкеры. Гэта суперпапулярная камп'ютарная гульня, падзеі якой разварочваюцца ў альтэрнатыўным сусвеце ў чарнобыльскай зоне. Дарэчы, яе распрацоўшчыкі украінцы, якія катэгарычна выступаюць супраць вайны і Пуціна. Напрыканцы журналісты патэлефанавалі па нумары, які належыць Мікалаю Лукашэнку, але ж ён так і не зняў слухаўку. Беларускія сілавікі пачынаюць справу аналітыкаў. Сёння стала вядома, што следчыя завялі новую крымінальную справу адразу на 20 чалавек. Усе фігуранты справы гэта незалежныя палітолагі, аналітыкі, сацыёлагі і журналісты. Сярод іх Пётр Рудкоўскі, Юрый Дракахруст, Рыгор Астапеня, Кацярына Шмаціна ды іншыя. Таксама па той жа справе праходзяць і прадстаўнікі штабу Ціханаўскай, прэс-сакратарка Ганна Красуліна і дарадца Александр Дабравольскі. Сілавікі вінавацяць іх у змове з мэтай захопу ўлады, распальванні варожасці і дэструктыўнай дзейнасці, прасцей кажучы, у выказванні свайго меркавання, якое не супадае з пазіцыяй лукашэнкаўцаў. Але пакаранне пагражае вельмі сур'ёзнае, аж да 12 гадоў калоніі. У дачыненні да ўсіх 20 фігурантаў следчы камітэт пачаў так званую спецвытворчасць. Гэта значыць, што ўсіх іх завочна асудзяць, а пасля змогуць канфіскаваць маёмасць ці нават пазбавіць беларускага грамадзянства. Становяцца вядомыя ўсё новыя падрабязнасці абноўленай беларускай ваеннай дактрыны. Іх паціху расказваюць самі жа лукашэнкаўцы. Аказваецца, хаця публічна яны і заяўляюць пра мір, у дакуменце прапісалі трошачкі іншае. Цяпер новая дактрына дазваляе нанесці папераджальны удар па ворагу, то бок у выпадку нейкай пагрозы напасці самім. Пра гэта расказаў прадстаўнік ваеннай акадэміі Андрэй Багадзель, які да ўсяго яшчэ прывёў словы Пуціна. Цытата: «Як казаў Уладзімір Уладзімірович Пуцін, калі бойка непазбежная, бій першым». Канец цытаты. Таму цяпер галоўнае, каб Лукашенка, які любіць нагнятаць сітуацыю і даўно ўжо бачыць паўсюль пагрозы, не перапалохаў сам сябе і не давёў сітуацыю да бяды. А Рыгор Азаронак стаў інвестарам. Праўда, несапраўдным. Гэта чарговая прыдумка махляроў. Цяпер фота лукашэнкаўскага медыа-апрычніка час ад часу выскоквае падчас рэкламы на Ютубе. На выяве Азаронак рэкламуе «Газпром» і прапануе гледачам зарабіць на інвестыцыях у расійскі газ. Любы беларус зразумее, што Азаронак у сваёй перадачы расказвае, мякка кажучы, зусім не пра інвестыцыі. Але на ўсякі выпадак нагадаем, калі вы бачыце такую лухту, то ні ў якім выпадку не пераходзьце па спасылках. Цікава, дарэчы, што гэта ўжо не першы выпадак з Азаронкам, але раней было павесялей. Тады махляры стварылі фейкавы сайт лукашэнкаўскага інфармагенцтва Белта і апублікавалі там артыкул, што Азаронка будуць судзіць, бо ён адкрыў сакрэт, як разбагацець. Хлопец так хацеў быць лукашэнкаўскім сілавіком, што адправіў маму на паклон да Качанавай. Жыхар Касцюковічаў марыў пра вайсковую кар'еру, але ж яго адлічылі з ваеннай акадэміі. Прычым ён яшчэ і застаўся вінны буйную суму грошай за сваё навучанне. Тады хлопец пайшоў у ратавальнікі, у атрад спецыяльнага прызначэння «Зубр», які займаецца самымі складанымі сітуацыямі. Але і там бяда. Так моцна захварэў, што нават трапіў у рэанімацыю. У выніку праз дыягназ дарога ў сілавікі для юнака была закрытая. Праз гэта сам ён паехаў працаваць у Расію, а маму адправіў да беларускіх чыноўнікаў. На сустрэчы з Качанавай жанчына расказала пра сына, і ёй паабяцалі, што падбяруць для яго некую грамадзянскую пасаду ў сілавых структурах. Як сказала Качанава, такія рабяты нам патрэбныя. Прыгоды правінцыйнага прапагандыста. Кудысьці знік дырэктар тэлерадыёкампаніі Гродна Мікалай Мельячэнка. Ён чалавек для ўладаў надзейны.
Ганьбіў апазіцыю, здымаў відэаагіткі і асуджаў пратэсты, а таксама звальняў за палітыку падначаленых. Але цяпер імя такога вернага служакі раптам знікла з сайта тэлекампаніі, а на званкі там адказваюць, што дырэктар цяпер іншы, а Мельячэнка увогуле там больш не працуе. Аказалася, што лукашэнкавец сам нарабіў сабе праблем. Паводле інфармацыі Гродна Лайф, Мікалай Мельячэнка быў затрыманы падчас навагодніх святаў. Яго злавілі п'яным за рулём. Прапагандыст сустрэў Новы год у ізалятары, а пасля яшчэ і быў звольнены з пасады дырэктара. Прычым гэта ўжо не першы такі выпадак з яго удзелам. 5 гадоў таму Мельячэнку таксама затрымлівалі за п'янае кіраванне, але тады абышлося. Цяпер жа шкадаваць яго не сталі. Працяг тэмы з затрыманнем сваякоў палітвязняў. Цяпер стала вядома, што за гэтыя дні сілавікі затрымалі найменш 143 чалавекі, прычым падобна, што амаль палова гэта жыхары Брэста, а дакладней жыхаркі. Як паведамляе Вясна, у Брэсце затрымалі каля 70 жанчын. Іх вазілі і ў КДБ, і ў следчы камітэт, і ў мясцовую міліцыю. Прычыны ўсё тыя ж. Прадуктовая дапамога ад ініцыятывы I Need Help. Большасць пасля допытаў адпускалі, але тых жанчын, хто моцна абураўся, адпраўлялі на 3 сутак у ізалятар. Тым часам прадстаўнік ініцыятывы I Need Help запэўнівае, што з боку іх не было ніякіх уцечак інфармацыі. Сталі зоркамі, але зусім не так, як планавалася. 2 мінскія дзяўчынкі проста ў цэнтры сталіцы запісывалі ролік для тыктока і ледзь не загінулі. У апошні момант дзяўчынкі паспелі адскочыць ад вялізнай гурбы снегу, якая звалілася на іх з даху. Праўда, вынік быў дасягнуты. Відэа з іх уратаваннем сабрала амаль 2 мільёны праглядаў. А ў соцсетках абмяркоўваюць цікавую аптычную ілюзію. У каментарах спрэчкі, што адбываецца з канём на відэа. Сказаць, ідзе ён ад гледача ці на гледача амаль немагчыма. Паглядзіце, ці разгадаеце вы гэтую конскую таямніцу. Ролікам падзялілася наездніца, якая і зняла таго каня. Яна прызнаецца, што і сама часам не разумее, у якім кірунку ідзе ейны гадаванец. Але адказ усё ж з'явіўся. Канкрэтна на гэтым роліку конь увесь час ішоў ад гледача ў глыб кадра. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся заўтра.